Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, як звычайна абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі са студыі Еўрарады, і у нас у гасцях кіраўнік цэнтру еўрапейскі дыялог, дарадца Святланы Ціхановскай па парламенцкім супрацоўніцтве і канстытуцыйнай рэформе Анатоль Лябедзька. Добрый дзень, спадар Анатоль. Вітаю. Заўсёды рады, калі вы у Варшаве і абавязкова завітваеце на студыю Еўрарады. Гэта сведчыць пра тое, што працуем добра. Спадар Анатоль, а пра працу на іншых накірунках давайте з вами акурат такі сёння і пагаворым. Найперш, можа быць, пачнем пра тое, што адбылося дакладней, якое рашэнне было прынята ў Еўрапарламенце, рэзалюцыя Еўрапарламента, на якую так нервова адрэагаваў сваім глазам МЗС Беларусі. Што это за рэзалюцыя, больш падрабязна, і ці сапраўды, вот як вы кажаце, знакавая, наколькі яна знакавая, эта рэзалюцыя? Ну, па-першае, дзякую за запрашэнне. Прапанаваная тэма мне падаецца актуальнай, таму што тое, што сёння адбываецца ў Беларусі, не мае ніякіх адносінаў да выбараў. Гэта разумеюць амаль усе. За што ідзе змаганне? Змаганне ідзе за легітымізацыю і суб'ектнасць. Прычым, вось тое, што арганізавана зараз у Беларусі, гэта ў большай ступені скіравана ўсё ж такі на знешніх актараў. І вось заява Еўрапейскага парламента гэта якраз вельмі актуальная, таму што яна адказвае на пытанне, якое турбуе беларускі рэжым. Ці атрымае ён пасля 26 студзеня нейкую легітымнасць, нейкую суб'ектнасць. Дык вось, калі глядзець на тэкст гэтай рэзалюцыі, як і іншых, то там няма за што зачапіцца. І таму такая нервовая рэакцыя. Не толькі глаза, але там і прызначаных депутатаў і ўсіх астатніх. Але, спадар Анатолий, выбачайце, я просто буду удакладняць адразу па ходу, каб не згубіць думку. Але ўсё ж таки, такая рэзалюцыя не першая. І папярэднія, фактычна ўсе выбары, апроч выбараў 94 года, не прызнаваліся легітымнымі, не прызнаваліся законнымі, празрыстымі, дэмакратычнымі і гэтак далей. І гэта не перашкаджала захаду у той ці іншай ступені, але супрацоўнічаць і з рэжымам, і з Лукашэнкам асабіста. Маеце рацыю. Де юре не былі прызнаныя ўсе папярэднія выбарчыя кампаніі, 5 прэзідэнцкіх, 7 парламенцкіх, але вось якраз зараз іншая якасць сітуацыі. Непрызнанне пасля 2020-го ёсць і де юре, і де факта. І вось інтрыга ў тым, а ці з'явіцца нейкая супраца з рэжымам пасля 26-го. Навошта наогул гэта патрэбна Лукашэнку? Я думаю, што тут ёсць кансультацыі з Крамлём, і Путін гаворыць: Саша, я табе камандзіроўку на канферэнцыю, на якой будзе разглядацца пытанне, якой быць Еўропе постваеннай, я табе гатовы выпісаць. Але табе трэба нешта паказаць, што ў цябе ёсць легітымнасць, бо скелеты 2020 года не даюць магчымасць табе прыехаць нават тэарэтычна на такую канферэнцыю. І вось Лукашенко ладзіць вось гэтую спецаперацыю, такую мерзотную, такую брутальную, але яна патрэбна, каб тыя ж расейцы ці тыя ж самыя кітайцы сказалі: ну, прабачце, можа, у 2020 годзе сапраўды былі нейкія праблемы ва ўзаемаадносінах беларускіх уладаў і выбарцаў. Але в 2025 яны знятыя. Глядзіце, 90% ўсё ж такі прагаласавалі, перадумалі, перасэнсавалі. Вось гэта трэба Лукашэнку. Але калі з'яўляюцца вот такія рэзалюцыі Еўрапейскага парламента, якія ўшчэнт усё разбіваюць, не толькі па працэдурах там АБСЕ, але і па духу, і гэта кампанія адметная нават у параўнанні з тымі, што вы называлі, таму што ніколі раней не было, каб 2 мільёна грамадзянаў Беларусі не давалі магчымасць нават прагаласаваць. Ніколі такога не было. Ніколі не было, каб былі безальтэрнатыўныя в этой кампаніі. Заўсёды былі прадстаўнікі апазіцыі. Сёння там колькасны склад, гэта ж не альтэрнатыва. Это вот другі чыннік, якія не былі, якія брутальныя і якія дазволілі Еўрапейскаму парламенту, таксама іншым нацыянальным парламентам прымаць рэзалюцыі яшчэ да фармальнага галасавання. Такого таксама ніколі не было. Гэта ўпершыню за 30 гадоў. Але наколькі ўсё ж такі, мне цікава, гэтая рэзалюцыя будзе мець нейкае
дзейснасць у тым сэнсе что вот памятаеце мы давно яшчэ до 20-го года колькі раз калі там у Беларусі нешта здаралася чарговыя вось такія рэпрэсіўныя там дзеянні рэжыма і мы казалі ну зараз дзе-небудзь Еўрапарламент чарговай глыбокай заклапочанасцю адрэагуе на гэта ўсё і далей за гэтае выказванне заклапочанасці справа не ішла у дадзеным выпадку. Зміцер, ну вы ж добра разумееце, што у еўрапейскага парламента няма спецназа, у іх няма бюджэта на правядзенне нейкіх ваенных спецаперацый. Гэта палітычная арганізацыя, структура. Але што тут плюсы? Першы плюс. Ведаеце, калі Беларусь не будзе вось у такіх рэзалюцыях, такіх арганізацый, як Еўрапейскі парламент, парламенцкая асамблея Рады Еўропы, АБСЕ, то гэта азначае, што мы знікаем з палітычных радараў. Это означае, что мы ўжо і дэ-юре, і дэ-факта мы просто засасалі вот, у Расійскую Федэрацыю. Таму гэта трэба, калі гэта нават узгадваецца, калі гэта нават дэкларацыя. Па-другое, ну, калі паглядзім на заключную частку на гэтай рэзалюцыі, то там ёсць канкрэтныя пасланні, скіраваныя на выканаўчую ўладу, на Еўрапейскую камісію, на Еўрапейскі звяз. А вот там ужо там і ресурсы, там і грошы, там і супраца і так далей. То бок я б не сказаў, што яно абсалютна там дэкларатыўнае. Разам з тым гэта вот палітычныя акцэнты, якія на сённяшні дзень не даюць магчымасць беларускаму рэжыму рэалізаваць свае мэты і задачы датычныя легітымнасці і суб'ектнасці. Вот гэтую задачу вырашае рэзалюцыя Еўрапейскага парламента, а таксама рэзалюцыі, якія былі прыняты, яшчэ будуць прыняты. Я вот пакуль да вас па лесвіцы падымаўся, мне тут вот, прыходзіць чарговае паведамленне. Міжнародны камітэт парламента Эстоніі прыняў таксама заяву аб непрызнанні вот этих фейкавых выбараў. І яшчэ адзін аспект. Ведаеце, ну, у Беларусі няма каму абараняць выбарцаў унутры Беларусі. Гэта функцыя парламента, дэпутатаў, ни парламента, ни депутатов нема. Тому вот эту функцию обороны амаль 7 мільёнаў выбарцаў у Беларусі бяруць на сябе депутаты іншых краінаў. Сенатары у Польшы, депутаты там Сейма Літвы, Сейма Латвіі, з Эстоніі, з Чэхіі, з Нямецчыны, яны якраз прагляюць сапраўдны клопат пра беларускіх выбарцаў. А то калі паслухаць спікера ад прызначанай палаты, які кажа, што яны умешваюцца ва ўнутраныя справы нашы. Ну, прабачце, што это за депутат, нават фейкавы, які не ведае, што Беларусь з'яўляецца часткай АБСЕ і ўзяла на сябе пэўныя абавязкі, як праводзіць гэтыя выбары. І калі яны не адпавядаюць гэтым стандартам, ну так, іншыя депутаты нагадваюць псевдодэпутатам, што ёсць такія стандарты. Альбо калі ён заяўляе, што гэта ціск, рэзалюцыя Еўрапейскага парламента, ціск на беларускага выбарцаў. Мама-мія, пра што размова ідзе? Хто аказваў ціск? Хто застаўляў гэтых самых выбарцаў ісці і галасаваць датэрмінова? Ці ставіць подпісы за таго ж Лукашэнку і ўсяго астатняга? Ну, гэта якраз вот тыя людзі, якія спрабуюць зараз перавесці стрэлкі на той же самы Еўрапейскі парламент. А мы можам сказаць толькі адно. Дзякуй. Як уплывае на гэтую рэзалюцыю, калі гэта звязана адмова падпісваць дакументы вот ЕС, Венгрыі і Словакіі? Так, ну прост. Канешне, свет ён жа не аднамерны, ён ну, я маю на ўвазе, што мы ж прывыклі, што усе дакументы, усе рашэнні ў Еўрасаюзе прымаюцца кансенсусам. Тут кансенсуса нема. Значыць, дакумент не прыняты? Значыць, дакумент не прыняты. Тут, ну, проста я б звязаў, канешне, пазіцыю Словаччыны і Угоршчыны там не з тым, што яны там спяць і думаюць пра Александра Лукашэнку там і яго танчэнне, яго фейкавыя выбары. Тут гэта ўжо сказваецца ціск і магчымасці ідэалагічнага брата Лукашэнкі Пуціна. Гэта пуцінскі ўплыў. Вот гэта якраз сітуацыя паказвае, што не будь Расіі, не будь Пуціна, не будь яго падтрымкі, не было б вот гэтых калізій, пра якую вы узгадваеце. А так зараз Кремль выкарыстоўвае свае магчымасці, свой лабізм, і Угоршчына і Словаччына паказваюць, дзе яны сёння ў раскладзе гэтых палітычных сіл. Яны, так скажам, крыху бліжэй да хаўруса дыктатараў, чым да хаўруса дэмакратыі. Але это ўжо унутраная праблема еўрапейская звяза. Я думаю, яны знойдуць магчымасці і рычагі ўсё ж такі, каб уплываць на Орбана і Фіца.
Спадар Анатоль, можа быць, яно наўпрост не звязана, але калі такая вось що ж таки пазіцыя адносна выбараў, адносна іх вынікаў, адносна легітымнасці дзеянняў рэжыма Лукашэнкі у Еўрасаюзе, то чаму і ці звязана гэта нейкім чынам? Чаму вось учора мы прагучала ад Павла Латушкі, што іншыя краіны, вось апроч Літвы, то есть от іншыя дакладней краіны не далучыліся да звароту Літвы ў міжнародны крымінальны суд адносна злачынства рэжыму Лукашэнкі. То есть вот калі вы ўсё адно не прызнаеце гэты рэжым, калі вы там не хочаце з ім супрацоўнічаць, што вам перашкаджае далучыцца падтрымаць гэты зварот Літвы? Ну, гэта ў дыктатуры ўсё проста. Шаўчок пальцаў і ўсё закруцілася, завярцелася, не гледзячы на то, што напісана ў канстытуцыі, у законе, які ёсць падзел уладаў, тут так не працуе насамрэч, таму што ўсё ж такі юрысдыкцыя МУСа гэта ўжо больш кампетэнцыя той галіны ўлады, якую мы называем звязана з судовай сістэмай. І вот тут наўпрост ні адзін там урад, ні адзін прэзідэнт не можа сказаць, што ім і як выконваць. Таму што ёсць свае працэдуры. Глядзіце, нават Трамп, які зараз нарадзіў столькі шораху, ён прымае указ, які датычыць там вялікай колькасці людзей, а суддзя, проста суддзя, ну не проста суддзя, у Амерыцы суддзя гэта ёсць суддзя, які там ударам малатка вырашае, што указ прэзідэнта, які там распісаны, панёсся па ўсіх штатах, па ўсім свеце, а ён прыастанаўлівае яго. Ну, так працуе падзел уладаў. І таму гэта азначае толькі адно, што альбо мы недзе не дапрацавалі, трэба ісці і пераконваць тыя ж урады, гэтыя міністэрствы, тыя, хто звязаны з судовай сістэмай, гэта адзін накірунак. Другі накірунак, гэта, канешне, шукаць там прэцэдэнты, якія былі, альбо іх ствараць. Но іншага тут няма. Але я хочу яшчэ раз падкрэсліць, гэта не ўзаемазвязана, калі, напрыклад, усе гавораць, што Лукашенко там дыктатар, ну, на палітычным узроўні, што гэта адразу прыводзіць да нейкіх аўтаматычных дзеянняў у іншых структурах, у іншых інстытуцыях. Калі казаць пра Сенат Польшчы, тут некалькі, я так разумею, аспектаў ёсць. Па-першае, вось іх рашэнне наконт каардынацыйнай рады і прызнанне яе фактычна парламентам у выгнанні беларускаў. А ўвогуле Сенат Польшчы, іх стаўленне, іх адносіны, іх, можа быць, рашэнне адносна беларускай сітуацыі. Якое? Я ведаю, што вы зараз падчас візіта ў Варшаву наведавалі Сенат, сустракаліся з калегамі. Што можаце расказаць па гэтым? Ну, тут якраз працуюць вот гэтыя шасцяронкі, якія ўзаемазвязаны. Была сустрэча Святланы Ціхановскай з маршалкам Кідавай-Блонскай, і быў агучан план пэўных дзеянняў, і вось заява Сената гэта з гэтага плана дзеянняў. То бок ён, можна сказаць, выкананы, і гэта быў першы нацыянальны парламент, які прыняў такую заяву. Да гэта прымалі заявы аб непрызнанні выбараў структуры парламенцкія, альбо камітэты па міжнародных пытаннях, альбо там дакладчыкі па Беларусі. Зараз ужо ў нас два парламенты. Учора Латвія таксама прыняла пасля паўтарагадзіннай дыскусіі, там это насамрэч кіпелі страсці. А ў Сенаце я быў, там якраз усё было так даволі буднічна, 5 хвілін уклаліся, і гэта говоріць, што ну, ёсць поўнае разуменне, кансенсус. І мы чакаем, што такія заявы будуць прымацца яшчэ і да 26-га, і пасля 26-га. Што датычна вот этой фармулёўкі наконт парламента, вот тут, мне падаецца, таксама можа быць той прыклад, які вы ўжо агучвалі з Латушкам, што адна краіна прыняла, але гэта вельмі хутка не пойдзе. Тут патрэбна... У нас вчора була дискусія падчас... Я, до речі, я вибачаюся, що переб'ю. Я нагадаю всім, що спадар Анатоль у нас депутат Верховного Совета 13-го скликання. Того скликання...
Да, таго склікання, якое было разагнанае Лукашэнкам і дэпутаты якога, як вы там, дэпутаты незалежнасці? Дэпутаты незалежнасці. Якія яшчэ працяглы час лічыліся і прызнаваліся калегамі па ўсім свеце як законнымі прадстаўнікамі беларускага народа. Вот паралеляў няма? Ну, глядзіце, вот менавіта таму, што ў мяне ёсць такі кейс дэпутата незалежнасці і дэпутата Верховнага Савета 13-го склікання апошняга дэмакратычна абранага парламента, таму мяне відаць больш такія, для кагосьці завышаныя, а для кагосьці больш высокая планка патрабаванняў. Вот мне падаецца, што вельмі важна зараз Коордынацыйнай радзе знайсці сябе. Яны, на мой погляд, і яшчэ сябе не знайшлі. Трэцяе скліканне, кажуць яны ўжо. І што, так яшчэ ў пошуках? Ну, ведаеце, нехта кагосьці дзесьці вадзіў яшчэ больш. Ну, не проста гэта, таму што гэта робіцца за межамі краіны, у адарванасці значнай часткі нашых выбарцаў, таму тут лёгкіх шляхоў не бывае. Я лічу, што для таго, каб і я называю Коордынацыйную раду кандыдат у протапарламент. Не ўсім гэта падабаецца. Мне ўчора была з Паўлам Латушкам дыскусія на гэты конт, даволі такая гарачая. Можна назваць сябе як заўгодна. Але ж што на выхадзе ад гэтага? Можна сказаць, што ты папа рымскі, і што з гэтага? На мой погляд, галоўная функцыя любога парламента, ці таго, хто імкнецца стаць парламентам, гэта законатворчая дзейнасць. Любы парламент, вы ў першую чаргу на што звяртаеце? Якія ён прымае законы, гэта правілы жыцця, па якім жыве краіна. У нашай сітуацыі, канешне, ёсць адметнасць, асаблівасць. Мы можам рыхтаваць праекты законаў, але яны не будуць законам сённяшняга прамога дзеяння. Гэта хутчэй за ўсё праца на перспектыву для рэформаў. Калі пройдуць змены, каб вельмі хутка правесці рэформы за кароткі час. Але гэта трэба рабіць. І у Коордынацыйнай рады можа быць яшчэ некалькі функцый. Але я учора казаў, пакуль у вас няма гэтай законатворчай дзейнасці, пакуль вы не выпрацоўваеце рэформу, візію новай Беларусі, вам цяжка будзе перайсці вот эту прыступку ад кандыдата ў протапарламент да протапарламента. А я б хацеў, каб яны гэта зрабілі. І учора ім яшчэ перадаў якраз асобнік стэнаграмы, якому 35 гадоў, якраз першая сесія Верховнага Савета 12-го склікання. Вот я б хацеў бы, каб нейкія тут паралелі парламентарызма яны праслежваліся, бо ўнутры там просто адны руіны парламентарызма. І трэба нешта рабіць вось тут. Гэта яшчэ і школа там навучання для тых же самых дэпутатаў. Таму з сенатам, вяртаючыся да іх рэзалюцыі, ўсё окей. Што датычна вось такого прызнання Коордынацыйнай рады як парламента ў выгнанні, гэта будзе больш складаны працэс. І тут мяч хутчэй на палове саміх дэлегатаў. Бо, ўсё ж таки, вот учора было вельмі такое, вострае пытанне там, так, аб злачынствах рэжыма, даклады 3, вот я гляджу, там ледзьве кворум сабраўся. Гэта таксама сведчыць пра тое, што яшчэ няма матывацыі ва ўсіх, каб удзельнічаць у гэтым, каб інвеставаць у гэта. Так, я падвышаю планку, але без гэтага не будзе якасці. Вось, дарэчы, я не прысутнічаў, але такое ўражанне, што у беларускіх дэмсіл, у апазіцыі ёсць некалькі хібаў. Адна з іх гэта дрэнны гук падчас акцый мерапрыемстваў. Я так разумею, што вось гэтую хібу перацягнулі дакладна не толькі на акцыі, але і вот на пасяджэнні таксама гэта протапарламенту, таму што калі глядзець трансляцыю, што там гаварылася, было вельмі складана разабраць. Але вось вы ужылі такую фразу, словазлучэнне дакладней, руіны парламентарызму. А што вы канкрэтна мелі на ўвазе? Ці каго, ці чые дзеянні? Конечно. Кто зруйнаваў парламентарызм у Коордынацыйнай радзе? Не, я говорю руіны парламентарызму внутри Беларусі, што там нема... там усё зразумела, а давайте про Коордынацыйную раду. Мы ж тут чуем про тое, што там аўтарытарныя, там таксама нейкія захоп улады, там партыя большасці, там ця фракцыя большасці. Карацей кажучы, все это вы ведаеце. Все ж таки разделим руіны парламентарызму у Беларусі. І я кажу, што
апошні дэмакратычна абраны парламент, Верховны Савет 13 склікання, гэта, глядзіце, разагнаны ў 96 годзе. Пасля, канешне, была дзейнасць, я скажу, што з пункту гледжання легітымнасці Верховны Савет захоўвае гэту легітымнасць да сённяшняга часа, калі мы прызнаем Канстытуцыю 94 года. А што датычна там координацыйнай рады, ну, як і ва ўсёй такой структуре, якая імкнецца быць протапарламентам, там павінна быць і дыскусія, павінна быць і большасць, і меншасць, і я якраз тут за вот гэтую яснасць, за гэтую зразумеласць. Некаторыя гэта ўспрымаюць як нейкую завышаныя чаканні і крытыку, але, на мой погляд, так, там павінна быць ясная сфармаваная большасць і яе праграма дзейнасці. І любы грамадзянін Беларусі, не толькі той, хто галасаваў там за чальцоў координацыйнай рады, мусіць туды зайсці і паглядзець, як яна выконваецца. Тое самае і меншасць мае абсалютнае права на голас, на крытыку, на апазіцыі. Калі вот гэтага няма, то, ну, канешне, будзе незадаволенасць і ўнутры самой координацыйнай рады. Але галоўнае наша пасланне, месседж вот, і ад Верховнага Савета 13 склікання. Дарэчы, апошнія вот, заявы, якія мы прымалі, гэта быў 2021 год. У падтрымку легітымнасці Ціхановскай, якраз супраць злачынстваў, супраць забойстваў, якія пачаліся, то это вот быў голас яшчэ Верховнага Савета. Але я разумею, што як бы ёсць правовы бок гэта пытанне, а ёсць проста жыццё. І жыццё прыводзіць да таго, што тых жа дэпутатаў і незалежнасці дэпутатаў Верховнага Совета 12 склікання, там і дэпутату Верховнага Совета 13 склікання з кожным годам становіцца ўсё больш. І тут можна было б гаварыць пра нейкую эстафету, перадачу нейкіх легітымнасцяў і нейкага досведу, якога, ну, там няма, гэта трэба прызнаць. Я просто паглядзеў, прааналізаваў праграмы вот 8 фракцый. Ну, так скажу, дыпламатычна, там, мякка, гэта, ну, выглядае, як бы тут падабраць слова, каб не пакрыўдзіць. Там трэба працаваць, ёсць над чым працаваць. І нехта мусіць гаварыць, што вот трэба падымацца на прыступку вышэй. Калі мы не будзем, то мы застанемся на тым жа самым узроўні. Мы ж не хочам нейкі такое люстэркавае адлюстраванне той же самай палаты, якая ёсць, і якая там ну, просто ператварылася ў аддзел Чырвонага дома. Ну, вот, а як працаваць, як падымацца на прыступку вышэй, калі я зараз цытую Кныровіча, які будзе о 13 гадзіне па Варшаве, 15 гадзіне па Мінску, тут у нас сёння ў студыю со сваім штотыднёвым праграмай, і ён кажа, ну, там же ж вот ёсць фракцыя там ці партыя большасці, што нам тут апозіцыі в апозіцыі рабіць, што мы не прапануем, адразу там, калі это супраць там ці не падабаецца гэтай большасці, яны зарубяць, яны адразу ўсё это не дадуць ходу, так што нам дёргацца, што нам штосьці рабіць. Ну вот скажите, з досведу, скажем, того ж самага Верховнага Совета 13 склікання, дэмакратычная таксама была меншасць, наколькі я памятаю, ўсё ж такі. Вы таксама тады сказали, ну там жа ж большасць, яны зарубяць, склалі рукі і сядзелі так вот, а потым горда назвалі сябе дэпутатамі незалежнасці. Ну вот тады эстафету перадаю Александру. Александр, давайте як жабка дёргайцеся, трэба гэта рабіць, і магчыма, калі дёргаешся, то будзе і масла, калі не дёргаешся, то дакладна нічога не будзе. І вы маеце рацыю насамрэч, калі мы возьмем, напрыклад, Верховны Совет 12 склікання, дзе дэмакратычная меншасць у перыяд росквіта дасягала 100 дэпутатаў, але прымалі рашэнні, як пагоня і бел-чырвона-белы сцяг сталі дзяржаўнымі сімваламі. Гэта прыняла па ініцыятыве меншасці, прыняла большасць. Вы просто тады скарысталіся момантам, запалохалі камуністаў, і яны вот... Ведаеце, заўсёды можна знайсці нейкае абгрунтаванне, чаму так здарылася. Але я вам скажу і другі бок. Для таго, каб гэта адбылося, там 3-4 месяцы за прасторай перад авальным залай, яна была запоўнена плакатамі, там былі гісторыкі, там увесь час нешта прыходзіла такое адукацыйнае. Пасля кожнай сесіі дэпутаты вот, меншасці не ішлі там да хаты, а ішлі у
Мінск гатэль, у кастрычніцкі гатэль, дзе жылі дэпутаты гэтай самай большасці. І з імі ели там капусту, агуркі, выпівалі каву, можа, што-нибудь яшчэ. І я сам размаўляў з такімі людзьмі і говорю там, ну, Петрович, он там показывал фотокартку сваёй дачкі і говорю, вот такая яна ёсць. Я говорю, ну, так добре, вот, это ж яна будзе жыць там. Вы ўжо такі паважаны чалавек, там, старшыня калгаса, у вас там ужо ўсё ёсць. І вот дзякуючы вот гэтай працы, ну, яна такая руцінная, яна такая небачная, але яны прыходзілі і думаю на кнопку, ну, насамрэч, хай моя, можа, там Алёнка, можа, ёй там гэта і лепей. І ціскануў. Ціск да ціска, і атрымоўваецца вынік. Таму трэба, вот я вяртаюся да этой сітуацыі, не апускаць рукі, трэба прапановаць тыя ініцыятывы, якія відавочныя, можа, не столькі да апанентам з большасці, сколькі відавочныя звычайным людзям, беларусам, якія вот паслухаюць і глянуць, скажу, ну насамрэч, ну гэта ж відавочная рэч, чаму яны не прымаюць? Трэба выкарыстоўваць ціск грамадскасці. Ён тут ёсць. Хай гэта будуць там не людзі, можа, вялікай колькасці з Беларусі, але тут ён ёсць. Таму я думаю, што выкарыстоўваючы вот эпітэт Александра Кныровича, трэба дзёргацца і жабка саб'е масла. Не по тэме, але вот просто мы гэтае пытанне у адным з папярэдніх наших эфіраў здаецца, ці то з Усовым, ці то з Красуліным закраналі, гаворачы пра узгадываючы 90-е гады і спецслужбы, іх працу, дзейнасць і так далей, пытаюцца, чаму у 90-х не было люстрацыі КДБ? Ну, добрае пытанне. Ну, каб, ведаеце, я вот зараз сам спрабую аналізаваць той час. Наш шанец, канешне, быў у 92-м годзе. Калі б удалося дажаць з референдумам аб роспуску Верховнага Савета і правесці дэтэрміновыя выбары ў 92-м годзе, то была б люстрацыя КДБ. Потому что я перакананы, што... Каго не даціснулі? Ну, не даціснулі большасць. Не даціснулі большасць. Ну, хто, 460... Можна сказаць, що там, вот, умовно кажучи, спікер парламента стаў там гарой там на нашым шляху, там, ці, ну, ці хто-нибудь іншы там. Я думаю, тут зараз будзе лёгкі ўздым там прыхільнікаў Зянона Станіславіча. Ну, гэта адказнасць лідараў таго часу. У кожны час То есть Зянон Спазняк в принципе, ну, виноваты по великому, ну, утрируючи, виноваты в тем, что не было иллюстрации КДБ. Не будем зараз нараджаться. Ну, я сказал утрируючи. Прокурора, ну, просто гэта быў той шанс, які быў у яго. Ну, тому что ён быў лідар апозіцыі дэмакратычнай. Ну, як сёння Ціхановская, там можна адносіцца так, ці гэтак, але у кожны нейкі прамежак часу ўсё ж такі быў лідар, ну, ці была нейкая калегіальная структура, якая ўсё ж такі выконвала вот гэтую функцию галоўнага спікера ў Беларусі. І там была велічэзная падтрымка людзей. Больш за 400 тысяч паставілі свае подпісы. У той час не было азаронкаўшчыны. У той час не было карпенкоўшчыны. Не было такога сілавога блока вот з такімі мышцамі, як зараз. Так? Ну, гэта правда. Я ведаю, я быў у том часе як бы унутры гэтых падзеяў. Но тады трэба было ўсё ж такі... У нас тут з Сергеем Навумчыкам такая палеміка завочная ідзе. Ён кажа, што вуліца не магла б дапамагчы. А я лічу, што вот якраз тады трэба было апеляваць да вуліцы, і вулічны ціск, і толькі вулічны ціск мог заставіць, каб дэпутаты, якія сабраліся ў вальнай зале, ўсё ж такі прыслухаліся да голаса больш, чым амаль паўмільёна людзей, якія сказалі, што не, Верховны Савет мусіць сысці. Вот гэта быў той час. Калі вот мы выходзім за межы гэтых падзеяў, то, ну, якая ілюстрацыя? Прабачце, у вас там 100 чалавек з 347 там, і, ну, выйдзеце да мікрафона, можна было паганяць там хвалю там з аднаго вугла авальнай залы ў іншы. Но гэта было немагчыма, трэба быць проста рэалістам. Але вот тое, што падымае наш глядач, радыёслухач, гэта актуальна сёння, як не дзіўна. Вот зараз мы працуем над пакетам, то, што называем пазітыўная альтэрнатыва для новай Беларусі, і зараз распачата праца над праектам закона аб люстрацыі. І я лічу, што гэта вельмі разумны, правільны, своечасовы крок, можа нават запаздалы, але мы робім гэта па
пасланне у тым ліку і для людзей, якія сёння працуюць у дзяржаўных установах. На якой пазіцыі вы адносна люстрацыі стаіце, бо іх же ж там розныя ёсць. Зараз канцэпцыя якраз абмяркоўваецца. Вось былі ўжо 3 слуханні шырокія, там 23 чалавекі запісаліся ў рабочую групу, усе вельмі такія дасведчаныя, кампетэнтныя, гэта цешыць, і пакуль абмяркоўваецца канцэпцыя. Я не буду забегаць наперад, скажу, у чым вартасць гэтага закона. Пакуль яго няма, гэта дае магчымасць гаспадарам чырвоным доме гаварыць, што прыйдзе там, неважна хто там, Ціхановская ці хто-нибудь іншы, яны пачнуць направа і налево шашкай зносіць вашыя головы. І гэта, канешне, пужае номенклатуру, а мы мусім сказаць, глядзіце, вось праект закона. Я абсолютно перакананы, калі ён з'явіцца, то ўсе чыноўнікі, пачынаючы там нават з Буда Кашалёва, там з Маргоні, ці дзесьці яны знойдуць гэты праект закона і пачытаюць, таму што гэта датычыць іх кар'еры, іх лёса і гэтак далей. І калі яны пачытаюць, што гэты закон не датычыць таго, хто, напрыклад, там працуе ў аддзеле сацыяльнага забеспячэння, адукацыі ці там чыноўнік ад медыцыны, гэта якраз і можа спрыяць таму, што называюць палітолагі раскол элітаў. Вот гэта наше пасланне, што ты не падпадаеш пад ілюстрацыю, калі ты просто дзяржаўны чыноўнік, быў ты ці ёсць у гэты час. А вось калі ты здзяйсняў злачынствы і ёсць кваліфікацыя гэтых злачынстваў, пералік гэтых злачынстваў, то мы тады якраз большую частку чыноўнікаў, калі у іх ёсць жаданне жыць у незалежнай еўрапейскай Беларусі, мы робім альбо нейтральнымі, альбо сімпатыяй да прыхільнікаў пераменаў. Які вы, оказывается, спадар Анатоль, канфліктны чалавек, і с Латушкам вы спрачаецеся горача, і з Наумчыкам спрачаецеся горача. Ну тут дыскусіі, спрэчкі, гэта ўсё зразумела уже просто по ходу. Скажите, вось у гісторыі дэмакратычных сілаў такі раздрай і такое как бы так супрацьстаянне аднаго крыла супраць другога было ці не? Вот, бо мы тут зараз, я назіраю, гатовыя прыдушыць адзін аднаго, невядома толькі з якой мэтай. Я прыхільнік спрэчак і дыскусій, это праўда. Але яны павінны быць змястоўныя, і яны павінны быць з павагай адзін да аднаго. Да таго ж Латушкі, да таго ж Наумчыка я стаўлюся з вялікай павагай, хаця па многіх ці некаторых пытаннях мы будзем займаць абсалютна розную пазіцыю. Мяне больш за ўсё ў гэтай сітуацыі таксама выводзіць з стану раўнавагі, калі гэта адбываецца на ўзроўні, прабачце, там бабуляк на лавачцы каля пад'езда. І ты дурань, і ты дурань. Вот гэта ўзровень дыскусіі. І тут нам трэба усім перыядычна глядзець там у зеркало і выпрацоўваць нейкія гэтыя правілы. Што тут як адказаць на это пытанне? Тут патрэбна больш публічнасці і больш такіх пляцовак, бо калі іх няма, то і не нараджаецца культура дыскусіі. Адкуль яна возьмецца? Таму, напрыклад, тут Координацыйная рада, я правіў бы больш такіх, і я учора прапанаваў якраз працу. Я ж не просто крытыкую іх, што яны там яшчэ кандыдат у протапарламент. Я прапановую, як стаць протапарламентам. Давайте мы вам дапаможам. У нас ёсць 10 праектаў законаў. Аб паліцыі, аб Конституцыйным судзе, там, аб урадзе. І давайте гэта разглядаць. Давайте гэта дыскутаваць. Мы ім прапануем, ідзіце ў нашы рабочыя групы. Я ўчора казаў, таму што ў палітыцы, а это значит у Координацыйнай радзе, ведаеце, ёсць дзве бакі этой дзейнасці. Адна гэта прыйсці на Еўрарады ў тым ліку, альбо арганізаваць прэсавую канферэнцыю, куды прыйдуць журналісты, юпітары, камеры і ўсё астатняе. А ёсць іншае. Тое, што мы прапановваем, гэта якраз не пра юпітары, не пра апладысменты, не нейкі пра фінансавы самадастатак. Прыйсці ў рабочую групу і як мінімум раз у тыдзень там 2-3 гадзіны свайго часу аддаваць на тое, каб працаваць над праектам закона, над фармулёўкамі і гэтак далей. Гэта руціна, гэта цяжка, гэта трэба кампетэнцыі, гэта трэба, каб ты там лістаў Вікіпедыю, ці там знаходзіў нейкія кнігі, чытаў і гэтак далей. Але так толькі мы можам выпіставаць сапраўднага парламентара, які заўтра ў новай Беларусі прыйдзе ў рэальны парламент і будзе працаваць. Так давайте іх рыхтаваць зараз. З тых, хто ўжо праявіў свае амбіцыі падчас гэтых выбараў.
Я падкрэсліваю, яны займаюцца дзейнасці, я паважаю усю, нават маленькую, некую дробную, але пакуль яны не вызначацца вот з накірункамі некалькімі стратэгічнымі, адзін з іх заканатворчая дзейнасць, мне падаецца, ну вот будуць такія праблемы, якія вы казалі. Будзе нейкі хейт, будзе нейкае непаразуменне і будзе дыскусія на ўзроўні, прабачце, гаў-гаў. Давайте вернемся до парламентаў розных краінаў, і я хацеў зараз вярнуцца до літоўскага сейма. Бо у вас з даўніх часоў менавіта з літоўскімі парламентарыямі добрыя стасункі і адносіны, ну там і з іншымі краінамі, але тут у вас даўняя такая сяброўская сувязь. І з аднаго боку Літва, калі кажам, дэпутаты, калі кажам пра вось гэтае таксама стаўленне да тых электаральных рытуалаў, якія ладзяць для сябе Лукашенко, зразумелае, а па ўсім астатнім пытанням, вось выказванні наконт там прызнання пашпарта, там іншыя пытанні, што адбываецца? Згубіўся нейкі так вот гэта паразуменне паміж? Не, тут рабочий процесс. Так, у меня есть таксама эмоцыя да літоўскага сейма, тому что першую групу за дэмакратычную Беларусь і з маім удзелам мы стварылі якраз у сейме Літвы. Калі быў тренд абняць Лукашенко, вот там з'явіліся дэпутаты, якія сказалі: не, стратэгічна нам трэба працаваць якраз з апанентамі, з іншай Беларусью. І гэта была іх прынцыповая пазіцыя, і іх тады і хейцелі, там і немцы, і французы, і так далее. Але яны гэта зрабілі. І з таго часу там заўсёды ёсць моцная добрая група. Вот, дарэчы, у панядзелак мы збіраемся на першую сустрэчу з групай ужо ў новым парламенце Літвы. Група ачальвае Олекас, які ачальваў дэлегацыю па Беларусі ў еўрапейскім парламенце. Там 9 дэпутатаў з розных фракцый, і туды прыйдуць лідары палітычных партый, прадстаўнікі коардынацыйнай рады. Мы пазнаёмімся і паспрабуем выпрацаваць нейкі план дзеянняў. То у панядзелак будзе вельмі горача там і цікава. Што датычна вот сённяшняй сітуацыі? Паглядзім, там змяніўся урад, ёсць новая кааліцыя, і ведаеце, што мы спрабуем. У нас была сустрэча з спікерам парламента Сквернялісам. Святлана сустракалася з міністрам замежных спраў. Рыхтуюцца сустрэчы з прэм'ер-міністрам, з прэзідэнтам. Мы спрабуем гаварыць про тое, што не толькі пра канкрэтныя кейсы, там Верамейчыка, там беларускія аўтамабілі з беларускімі нумерамі, уезд, не уезд, гэта ўсё застаецца. Але мы спрабуем падысці да гэта пытання стратэгічна і говорим: глядзіце, вось тут в свой час было крыху больш за 60 тысяч беларусаў. Папярэднія улады ўсё ж такі ставіліся да беларусаў як да групы нейкай рызыкі. А можна ж па-іншаму паглядзець, што гэта не група рызыкі, а група нашых партнёраў. Вось калі мы паспрабуем вот тут змяніць такі падыход стратэгічны, гэта будзе самы галоўны вынік. Усё астатняе адыдзе на другі план. Таму што, ну, я магу, відаць, падзяліцца зараз у тым жа сейме. Я сказаў: глядзіце, вось у 2020 годзе, калі б, не дай Бог, Путін папёрся са зброяй сюды на Вільню, так, то я перакананы, што з беларусаў, якія вельмі пазітыўна адносіліся да Літвы, можна было б сфармаваць полк Каліноўска, і не адзін можа. Зараз я не ведаю. Бо стратэгія такая, калі да вас адносіцца ўвесь час з недаверам, а з гэтых 60 тысяч гэта 9% гэта еўра-беларусы. Это тыя, хто супраць Пуціна і Лукашэнкі. Вот гэта наша галоўная задача ў взаемаадносінах з літоўцамі. А цяпер па тое, што вы закранулі пашпарт. Праблема не ў пашпарце. Праблема ў вокладцы. Літоўская эліта, яны разглядаюць пагоню, што мы забіраем зноў у іх нешта. Праз літвінізм там Вільнюс забіраем, праз пагоню мы забіраем вот іх гісторыю. Не ў пашпарце справа, як некаторыя там адразу ухапіліся за тое, што не хочуць даваць пашпарт. Не, вот ізноўку тарчаць вушы літвінізма. Ну, атрымоўваецца так. Ну, такая спроба паставіць гэта праз коску. Хаця вот эмацыйна размаўляючы з сваімі сябрамі, там я сказаў: вы прабачце, вот глядзіце, маё пасведчанне дэпутата, ну не сама з сабой, але ім я паказаў, значыць, вось маё пасведчанне дэпутата незалежнасці, сігнатарыя. Для іх сігнатарый гэта, ну, такі недзе, што паверхам ніжэй Бога жыве. І там што? Там пагоня.
гэта То есть, умоўна кажучы, калі зараз вот у нас новая Беларусь і мы вяртаем сабе сімвалы, якія у нас былі у 90-е гады, то что у нас рушацца адносіны з Літвой? Ну, не рушацца, але гэта будзе не просто перыяд. То есть тады у 90-е гэта было нормально для іх, а цяпер уже ненармальна. Ну вот про гэта ідзе дыскусія. Гэта ідзе дыскусія. Яна будзе непроста, яна будзе цяжкай, тому что ну у нас таксама глеба, так скажам, вот. А дзе прапісана, што у іх больш правоў на пагоню, чым у нас? Па-першае, а па-другое, у іх же не пагоня, у іх віціс. Тут не чапайце Віціса Юрконіса, як мы кажам, да? Усё непросто. Трэба шукаць, трэба размаўляць, па-першае. Я скажу як пазітыў, што вот яны сабраліся, добра, што на закрытым паседжанні камітэта па міжнародных пытаннях, і яны не рабілі ні галасавання. То бок яны не прымалі юрыдычна аформленае рашэнне. А дыскусія там была, там так, я ведаю, яна непростая, яна вострая. Але галоўнае пакуль што я вам хочу сказаць, гэта не пытанне пра пашпарт, гэта пытанне пра выкарыстанне вот нашай агульнай спадчыны. І ну, ёсць розныя падыходы. Таму нам трэба проста размаўляць, ладзіць дыскусіі, піць каву, гарбату і зразумець самае галоўнае, што для беларусаў пагоня гэта не толькі частка нашай там ідэнтычнасці, але гэта наша сённяшняя і заўтра наша будучыня. І калі яны гэта робяць, то яны нас як бы запіхваюць назад вот, у лекалы савецкага мінулага. Ну гэта так па сутнасці. Таму ёсць тое, што ёсць, але разам з тым, глядзіце, вот, нягледзячы на гэтыя спрэчкі, якія вот былі у мяне з маімі калегамі, тым не менш там пазаўчора яны ператэлефаноўваюць і говораць, што мы хочам зладзіць паседжанне камітэта па міжнародных пытаннях і прыняць заяву аб нелегітымнасці. То бок гэта не рве, не разрывае і іншыя там трэкі, накірункі супрацоўніцтва. То будзем размаўляць. Мы ж і палітвінізм перад выбарамі яшчэ дамаўляліся, што паспрабуем можа зрабіць супольную заяву лідараў палітычных партый і прадстаўнікоў кіраўнікоў фракцый. Но пакуль не знята гэта пытанне. Вось панядзелак будзе, паглядзім, куды мы выйдзем. Гэта праца непростая, але так, яны ўсё роўна нашы суседзі, і мы іх суседзі. Яны за дэмакратыю, і мы за дэмакратыю. Я да таго, што нас ўсё роўна аб'ядноўвае значна больш, чым раз'ядноўвае. Але тое, што раз'ядноўвае, мы таксама прымаем як факт, гатовы тут траціць свой час, сваю энергію, каб пераконваць і ісці наперад. Ну так, я згодны, што з аднаго боку у нас няма за спіной дзяржавы, мы троху ў залежным стане, але нам що ж таки трэба, калі маем сваю пазіцыю, сваё бачанне, то там не адводзіць вочки, а конкретна і адстойваць. Я не то, што пасварыўся там сваімі сябрамі, але яны таксама зразумелі, што я говорю, не, гэта адступаць ніхто не будзе ў гэтай сітуацыі. І я гатовы траціць колькі патрэбна, тому што я галасаваў за гэта у Верховным Сэце. Я гэта абсалютна перакананы. І тады ж, да, ўсё было нармальна. І Ландсбергіс прыязджаў, сустракаўся з Шушкевічам. І не было ніякай ні адной заявы, калі мы прынялі гэта рашэнне, наадварот, оно там віталася. І чаму яны ёсць і падобныя? Ну, у нас бацькі аднолькавыя. Ну, мы ж, калі бацькі і так, то ад іх нешта нараджаецца, то яно мусіць быць падобным. Яно ж было б дзіўна, каб гэта мы гаварылі, што там наша пагоня там і расійская там сімволіка нешта маюць такое агульнае. Ну так, рушым наперад. Я вярнуся коротко да Еўрапарламента, просто прыгадалася, як мы колькі гадоў з вами, дзе прымалася там чарговая рэзалюцыя там адносна Беларусі, і вы расказвалі, што ёсць нават у складзе гэта Еўрапарламента, але ёсць такі, умоўна назовём это, лабісты Лукашэнкі. На сёння яны застаюцца ці наадварот узмацніліся? Як там адбываецца сітуацыя? Ну, можна я крыху тут рэкламану. Значит, на парламенцкім канале, тэлеграм-канал, там прозвішчы гэтых людзей. Подписывайтесь на парламенцкі канал у тэлеграм-канале. Это вот канал, да якога мае наўпроставае дачыненне Анатолий Бедзька. Дзякуй. Гэта не было хатняй загатоўкай. Але там по прозвішчы, таму што 25 дэпутатаў прагаласавалі супраць.
Хто гэтыя дэпутаты? Асноўная маса іх там 11 ці 12 это так званыя незалежныя дэпутаты, якія не ўваходзяць ні ў якую фракцыю. Адзін сацыял-дэмакрат і ёсць такая фракцыя суверенная нацыянальная Европа, нешта такое. Асноўная маса гэта з нямецкай альтэрнатыва для Германії. Вось яны туды ўваходзяць. Там, здаецца, 6 ці 7 дэпутатаў прагаласавалі. Іх прозвішчы ёсць, мы якраз надрукавалі ў парламенцкім канале. Гэта невялічкая група, таму што падаўляючая большасць ж такі там падаецца 570 з нечым дэпутатаў, яны прагаласавалі, падтрымалі рэзалюцыі. Толькі 25 супраць. У сейме Латвіі там было, здаецца, 78 там на 10 нешта, ну як бы прапорцыі 8 да 1. То падаўляючая большасць дэпутатаў з намі, але ну гэта дэмакраты, ёсць і тыя, якія сімпатызуюць і Пуціну і Лукашэнку. Але іх прозвішчы можна пазнаёміцца. Якую тэму яшчэ не закранули? Я не ведаю, вот зараз адзінае, што ну таго парламенцкай дзейнасці, якая вам блізкая, навіна пра тое, што у парламенцкай асамблеі Савета Еўропы будзе прысутнічаць, працаваць беларуская дэлегацыя. Вот наколькі датычна гэта вашай працы, можа быть, таксама будете ў складзе дэлегацыі, ну і ці што там вот маеце што сказаць? Не, это важно, таму што гэта якраз вот гэты тыдзень на наступны тыдзень, і калі-нікалі вот закідваюць пытаннямі апаненты, а што вы робіце і давайте нейкія справаздачы. Ну, выкарыстаем зараз Еўрарадыё для такой кароткай справаздачы, таму што так, я меў самыя непасрэдныя адносіны да рэзалюцыі, якую прыняла парламенцкая асамблея Рады Еўропы у студзені мінулага года. І нам удалося ў гэтую рэзалюцыю унесці две важныя праўкі. Два важныя пункты. Адзін – увядзенне інстытута спецдакладчыка па Беларусі. І гэта вельмі важна, таму што дэпутатаў шмат, і ён не абавязан займацца Беларусю. Але калі ў яго у абавязках і кампетэнцыі займацца па Беларусі, то это ёсць дзверы, у якія можна грукаць і размаўляць па Беларусі. А другая якраз была гэта уключэнне ў працу парламенцкай асамблеі дэлегацыі дэмакратычных сілаў Беларусі. Вот гэта фармулёўка, якую прапанавала каманда Ціхановскай, якія былі прыняты і дзякуючы якім у нас зараз два спецдакладчыкі, адзін прадстаўнік з Польшы Пятру, дэпутат, а другі Эммануэліс Зінгеріс. І другое, едзе дэлегацыя, вот, вырашылі, што дэмакратычныя сілы будзе прадстаўляць каардынацыйная рада. На гэты раз яны едуць там 6 чалавек, а пасля на кожную сесію, гэта 4 разы ў месяц, будзе прыязджаць 3 прадстаўнікі каардынацыйнай рады. Для іх адкрываецца поле дзейнасці, яны войдуць у фракцыі, яны войдуць у камітэты, яны будуць мець усе правы, акрамя права галасавання. Гэта нагадвае тое, што было вось у нас статус адмыслова запрошанага у перыяд з 95 по 2000 год, калі Верховны Савет 13 склікання вот меў такую магчымасць туды выязджаць. І я учора на паседжанні даў ім чарговую такую параду, што б яны маглі рабіць. У тым ліку ініцыяваць праз кагосьці з дэпутатаў падрыхтоўку даклада аб палітычных забойствах у Беларусі. Бо час ідзе, і гэта трэба дакументаваць. Многія, магчыма, і ваши слухачы, гледачы ведаюць даклад Пургуридиса. Ён быў прыняты ў 2004 годзе, і гэта было расследаванне, якое правёў дэпутат, які прыязджаў у Беларусь і з дапамогай Верховнага Савета 13 склікання зрабіў вось гэту і справаздачу, і даклад, які па сённяшні дзень застаецца такім задокументаваным аналізам таго, што адбывалася з скраданнем і забойствам Ганчара, Захаранкі, Красоўскага. І гэта прыняты як афіцыйны дакумент уплывовай міжнароднай арганізацыі. То у нас ёсць больш за 20 забітых пасля 20-го года. Асобна там 6 забітых у турмах. Ну вот, Координацыйная рада можа гэта, тых, хто паедуць, знайсці гэтых спонсараў гэтага даклада і дапамагчы ім зрабіць. І зрабіць, каб гэта было зафіксавана як пазіцыі. Калі прыйдзе той час, вяртаемся до нашай размовы, там мус і ўсё астатняе, то вот гэта реально не згубіцца, бо гэта пазіцыя міжнароднай арганізацыі. Ну, это толькі адзін з пунктаў, што яны могуць рабіць, пачынаючы з наступнага тыдня у Страсбургу у парламенцкай асамблеі Рады Европы. Ну так,
пытаются там не тут было, правда, у іншых социальных сетках наших про тое, что вот все ж таки есть столькі груп у розных парламентах, колькі 23, по-моему. Крыху меняется, потому что выборы весь час идут, 23-24 весь час. 23-24 группы, парламенты, то есть 23-24 европейские краины, где есть вот группы у падтрымку Беларуси, за демократичную Беларусь. Праз іх можно лоббировать пытанні не толькі там правоў беларусаў там і але і скажем, каб было вось гэта далучэнне краіны да у падтрымку Літвы зварота ў нос. Робіцца гэта? Ну, мусіць быць зварот нейкі так. Вот просто сказаць, вы это зрабіце, ну, да мяне ніхто не звяртаўся. Та латушка, ну там тебе, умоўна кажучы, каманда яго мусіць там нейкі такі скласці узор звароту, з якім вы, ваша команда можа працаваць і прапаноўваць іншым там парламентарыям. Безумоўна, гэта як бы не вырашэнне наўпроставае, тому што это не кампетэнцыя, так скажам, парламентаў, але депутат, сапраўдны депутат, у яго шырокае поле дзейнасці, публічнасць. Ён можа падымаць любыя пытанні. Таму так, гэта можна рабіць, для гэта просто патрэбна невялікі спраўка па сітуацыі і зварот, і ў чым яго сутнасць. Зноў жа хочу сказаць, я неяк, відаць, у вашым эфіры гаварыў, што гэтыя групы гэта не Дед Мороз з шароўнай палачкай, але наяўнасць такіх групаў дае магчымасць нам вот для таго, што мы называем лоббізмам. Можа быць прынята рашэнне, можа быць не прынятае рашэнне, але вот глядзіце да апошняга, якое вот хвалюе шмат каго. Пасля сустрэча з спікерам Сейма Літвы і сустрэча з Олікасам, кіраўніком групы за дэмакратычную Беларусь, яны з правячай кааліцыі. Калі мы паднялі пытанне, што нельга, вот каб там 18 ці 19, здаецца, снежня меркавалася, што беларусам будзе забаронены ўезд на тэрыторыі Літвы на аўтамабілях з беларускімі нумарамі. Спрацавала. Спрацавала менавіта таму, што вот ёсць такое апірышча ў парламенце, ёсць такая група. І яны адмянілі гэта, ну, як бы пралангіравалі папярэдняе рашэнне, але не ўвялі ну, практычную дзейнасць гэтую забарону. Таму беларусы, якіх, праўда, павінна быць літоўская віза, альбо літоўскі шэнген, альбо там ВНЖ, яны могуць уязджаць. Гэта закранае тысячы людзей. І дзякуючы гэтай групе. Это вот ну, самае свежае, што на паверхні. Таму спрабаваць можна і патрэбна любыя пытанні ўносіць і вырашаць, безумоўна. Ну і на завяршэнне, трошку можа амерыканскі такі накірунак, ці ёсць сувязі з конгрессменами, там, депутатами, назовем это по-нашему, по-европейскому у США, и як вы лічыце, на адным сілах адаб'ецца гэта рашэнне Трампа аб замарозцы падтрымкі? Ёсць, кокусы ёсць, там прайшлі выбары, але депутатка, якая адчальвала ў Сенаце кокус, яна прайшла і яна ўжо перадала нам такое пасланне: не хвалюйся, не турбуйся, мы просто пралангіруем папярэднюю дзейнасць кокуса. Ёсць, я сам быў вось у Вашынгтоне, сустракаўся з Крыстаферам Смітам, з якім мы разам яшчэ з Вінцуком Вячоркам, Андрэем Саннікавым запусцілі вот акт аб падтрымцы дэмакратыі. Это тое, што зараз як бы у нейкай ступені прыпыняе Трамп. Я спадзяюся, што вот те, хто ўваходзіць у кокусы, кангрэсмены ад рэспубліканцаў і ад дэмакратаў, яны застануцца на хвалі падтрымкі Беларусі. Хай аналізуюць, хай глядзяць, наколькі гэта там дапамога была эфектыўнай, але я тут застаюся аптымістам і думаю, што ўсё вернецца на нейкія колы свае, таму што гэта ў значнай ступені ў кампетэнцыі Рубіо. Дзяржсакратар, ён блізкі нам, ён чалавек, які паходзіць яго радаслоўная з Кубы. Куба, Беларусь, гэта шмат такога, ну, можна знайсці агульнага. І у нас ёсць людзі, якія маюць выхады на Рубіо. Таму тут для мяне галоўнае ў першую чаргу, каб Беларусь не знікла з палітычнай радара вот ЗША, бо ну, конечно, мы кажем, что перамены прыйдуць у Беларусі, знутры Беларусі, але без коаліцыі можна міжнароднай, як паказвае досвед Украіны, ну, нам не выжыць і не справіцца. Таму гэта пытанне вельмі важнае. Паглядзім, якія тут акцэнты будуць у Еўропе, наколькі я ведаю, сюды едзе віцэ-прэзідэнт ЗША.
і гэта таксама цікавы такі крок. Вэнс едзе у Польшу будзе. Ну да, бачыў інфармацыю. Ну і зразумела, пасля 26-го большасць еўрапейскіх краін, не ведаю, як там будзе Угоршчына, там і Сербія, але большасць не прызнае, як і Словаччына, не прызнае ні выбары, ні легітымнасць, ні ўсё астатняе. З Лукашэнкам ўсё зразумела і стаўленнем да яго. А Ціхановская? Яе запрашаць будуць, яе легітымнасць там ці што іншае застаецца ці не застаецца ўсё ж такі? Не ўсё так адназначна з Лукашенко. У Лукашенко што ёсць сёння? У яго ёсць вельмі моцны лабіст Путін. І ён з ім працуе наўпроста і дамоўленасці. Мы зараз спрабуем знайсці вот гэта апірышча тут у Польшы, і адказваючы ўжо на вашу частку пытання, я думаю, з яе легітымнасцю у 2025 годзе ніякіх праблем не будзе. І менавіта вот прыклад тое, што Польша першая афіцыйна запрасіла Ціхановскую у Варшаву, гэта якраз і адказ на ваше пытанне. Сустрэчы на самым высокім узроўні падчас іх старшынства ў еўрапейскім звязе. Па-другое, вот яна садзіцца ў летак міністра замежных спраў і 26-го ляціць на сустрэчу ў Брусэль з усімі міністрамі замежных спраў усяго еўрапейскага звязу, уключаючы Угоршчыну і Словаччыну. І мае магчымасць проста гаварыць. Ці сведчаць гэтыя фактары, што які ёсць нейкі крызіс. 25-й год абсолютно я не бачу ніякіх падстаў, каб нешта змянілася ў яе статусе, у яе адносінах. Будзе мяняцца толькі колькасць там прэзідэнтаў, прэм'ераў, з якімі былі сустрэчы. І разумею, канешне, што нам хочацца, каб падчас гэтых сустрэч вырашалася нешта вот маё, маленькае, лакальнае, а не заўсёды гэта як бы спраўджваецца. Але давайте мы валодаць яшчэ цярпеннем і разумець, што ёсць яшчэ нешта больш значнае у палітыцы, і калі яе няма, калі няма магчымасці, і калі тебе не запрашаюць там у летак прыляцець у Брусэль, ці калі табе прэм'ер не дае тэлефон свой асабісты і кажа, это таксама свежае, калі што, можаш тэлефанаваць наўпрост. Для мяне гэта вот такія штрыхі, але вельмі значныя. Легітымнасць Ціхановскай – гэта наш ресурс, а адносіцца да самой Ціхановскай вы можете, як лічыце патрэбным, неабходным. Ужо канкрэтна апошняе, просто свежая навіна пра вызваленне сёння 15 яшчэ палітвязняў. Вы здаўна ведаеце Лукашэнку, можа быць, больш разумееце, вот кажуць, што сігналы падае. Вот считываеце яго, ён падае сігналы гэтымі вось вызваленнямі, ці што, і чаму, калі это сігналы, чаму іх ніхто не бачыць, ці не адказвае на іх, ці вот што? Тут глядзячы сігналы, якімі пальцамі, якой канфігурацыі. І тут кожны па-свойму разумее. Я думаю, што гэта можна было заўважыць, калі б быў у гэты час астаноўлены канвеер рэпрэсій. Вот поўная астаноўка канвеера і ідзе вызваленне. А калі вы сёння вызваляеце 15, а на працягу наступнага тыдня набіраеце 20, прабачце, гэта не сігнал. І таму вот такая рэфлексія і большасці, так скажем, прыхільнікаў пераменаў. Я разумею, што ў 15 сем'ях шчасце. Я іх вельмі добра разумею па-чалавечаму, бо сам у гэтай сітуацыі. Але я прапаную заглянуць у сем'і яшчэ 20 на наступным тыдні, у каго здарыцца это няшчасце, у іх забяруць там дочку, сына, бацьку, абсалютна ні за што. Таму гэта не той сігнал, які сёння патрэбны. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Яшчэ раз заклікаю ўсіх падпісацца на тэлеграм-канал, парламенцкі канал, так і называецца, каб вот сачыць, што адбываецца ў парламентах розных краінаў і чым займаецца Анатоль Лябедзька. І не забывайце падпісвацца на YouTube канал Еўрарады, ставце свае падабайкі, націскайце на званочак, і расшэрвайце, калі гэта для вас бяспечна, каб як мага больш людзей паглядзелі нашы эфіры, паслухалі, далучыліся, задалі свае пытанні. Дзякуй вялікі, спадар Анатоль. Да сустрэчы. Не прагаварылі пра ўсё ж такі больш падрабязна пра вось тое, што адбываецца зараз у Беларусі на выбарчых так званых участках, але іншым разам. Да сустрэчы.